Віншуюць дзяцей з Новым годам падчас мерапрыемстваў, прыходзяць падарункамі дадому і нават уручаюць салодкія сюрпрызы хлопчыкам і дзяўчынкам, якія гуляюць на вуліцы. Валанцёрскі атрад «Адкрытае сэрца», які дзейнічае пры Гомсельмашы, зноў радуе маленькіх жыхароў Гомеля. За гадзіну Дзед Мароз са Снягуркай паспелі павіншаваць шмат маленькіх і дарослых, якія гулялі па заснежаным горадзе альбо спяшаліся па сваіх справах, але абавязкова спыняліся побач з галоўнымі навагоднімі персанажамі і задавальненнем рассказывали верши альбо віншавалі родных і сяброў з надыходзячымі святамі. Акрамя таго, валанцёры завіталі і ў сем'і, дзе жывуць дзеці-інваліды, якім з-за фізічнага стану цяжка пакідаць кватэру. Астатніх хлопчыкаў і дзяўчынак з абмежаванымі магчымасцямі атрад «Адкрытае сэрца» павіншаваў у доме культуры Гомсельмаш падчас вялікага пераднавагодняга свята. В рамках проекта «Навагодняя сказка» это проходит у нас акция, посвященная детям с ограниченными возможностями, которые не могут передвигаться и не приходили ни на один наш праздник. Поэтому мы посещаем их в этом году на дому. Более 30 акций было проведено за этот год. И последняя акция, которая будет закрывать наш проект «Новогодняя сказка», она будет проходить завтра в виртуальном клубе «Виртуальная реальность», где дети придут с дневниками, дети с ограниченными возможностями. И полчаса, минут 40 смогут спокойненько поиграть.